Вітаю вас, паважаныя сябры! Ух, але ж і спякота, нават мой саламяны капялюш некуды знік. Не вытрываў напругі. У эфіры цудоўная рубрика «Народные прикметы», дзе мы з вами працягваем знаёміцца з павер'ямі нашых продкаў. Час ляціць вельмі хутка. Здаецца, зусім нядаўна я вам расказваў пра май, а ўжо настала чарга другога месяца лета. Адкуль пайшла назва, якія прыкметы і святы існавалі ў гэты летні час, і шмат цікавых зместак вы пачуеце ў сённяшнім выпуску. Сучасная беларуская назва сярэдняга самага спякотнага месяца лета паходзіць ад слова ліпа. Дрэва цвіце менавіта ў гэтую пару. Найменне мае падабенства з польскім ліпец і украінскім лыпень. Ліпень – самы дажджлівы месяц года. Палова дзён яго бывае з ападкамі. Вызначаецца недобранадзейнасцю надвор'я і асабліва ліўнямі. Здараецца і сухая пара. У народзе прыкмячалі: калі паспелі чарніцы, то паспела і жыта. Ліпень дорыць чалавеку спелыя лясныя і садовыя ягады, першыя грыбы. Існуе шмат народных прыкметаў, прыказак і прымавак пра гэты цудоўны месяц, якімі кіраваліся нашы продкі. Ліпень пякучы, але даручы. Ліпень косіць і жне, доўга спаць не дае. Хто ў ліпені на поле пасее, таго узімку печка грэе. У ліпені з касой мужык, а баба сярпом, але ў хаце латком. Ліпень, што спаліць агнямі, тое саве дажджамі. Прыйшоў вятрок, апаў лісток. Ліпень, як усе астатнія месяцы, мае свае народныя каляндарна-абрадавыя святы. Я упэўнены, што амаль усе вы ведаеце. 6 на 7 ліпеня купале, старажытнае абрадавае свята сонца і агню, боства урадлівасці і росквіту зямлі. 12 ліпеня дзень Пятра і Паўла, альбо Пятрок, старадаўняе земляробчае свята. Па сутнасці завяршэнне купаля 14 ліпеня Кузьма і Дзямян, Касьма і Дам'ян, Кузьмя Сякач, свята Кавалёў. 17 ліпеня Андрэй, Андрэй Наліва, адзін з апекуноў земляробства. 21 дзень Казанскай Божай Маці, альбо гадавы дзень. Засцерагаў ад нябесных стыхій, ад хвароб вачэй і галавы. Вось і ўсё, што я хацеў вам расказаць у сённяшнім выпуску. Караценька, да і па сутнасці. Спадзяюся, што мой расказ выдаўся карысным і цікавым. До новых сустрэч!